Першыя наведвальнікі кансультатыўнага пункта, размешчанага ва універмаге Гомель, заявіліся адразу пасля адкрыцця крамы. Увогуле, жадаючых атрымаць кансультацыю сёлета значна больш, чым летась. Прычым пераважная большасць пытанняў тычыцца не канкрэтнага магазина, а сферы гандлю і паслуг увогуле. У перапынку кансультант і адначасова адміністратор універмага Людмила Василевская робіць вывод. Проблем больше там, где работа с поставщиками ведется неналежным чином. Если в процессе работы с каким-либо поставщиком от покупателей на протяжении какого-то времени поступает очень большое количество жалоб, то впоследствии можем отказаться от работы и с этим поставщиком. У Гомельской городской организации Белорусского товариства обороны споживцов ситуацию на споживецком рынку ведаюць не па чутках. Только за минулый год сюда звярнулася каля 1900 человек, амаль на 20%, дарэчы, больш, чым у папярэднім годзе. Сфер, дзе правы спажыўцоў захоўваюцца ў поўным аб'ёме, практычна няма. Ад сотовых телефонов до абутку, неякасных товаров и послуг на самой справе шмат. Сложно-бытовая стиральная машина, это компьютеры, все идут компьютеры, сотовые телефоны. Ну вот что, и изготовление мебели, оказание мебели, установка, натяжные потолки. Ну, вся сфера, с чем мы соприкасаемся. Насуперак вядомаму выразу «пакупнік заўсёды мае рацыю», на практыцы часта пацярпеўшым застаецца менавіта спажывец. Спосабаў падмануць яго шмат, ад рэалізацыі тавараў са скончаным тэрмінам прыгоднасці да выкарыстання неправерных вагаў. Парушэнні выяўляюцца, вінаватых прыцягваюць да адказнасці, але праблема ўсё роўна застаецца. Аб маштабах парушэнняў у пэўнай ступені можна меркаваць па выніках праверак Камітэта дзяржаўнага кантролю Гомельскай вобласці. У мінулым годзе штрафныя санкцыі склалі амаль 280 мільёнаў рублёў. Апрача таго, за 600 работнікаў гандлю былі прыцягнуты да дысцыплінарнай і адміністрацыйнай адказнасці. Олег Сенцюроў, Ігор Марыщенко, тэлерадыёкампанія «Гомель».